І калі наблізіліся да Єрусаліму і прыйшлі да Бетфагі, на гары Аліўнай, тады Ісус паслаў 2 вучняў, кажучы ім: «Ідзіце ў мястэчка, якое перад вамі, і адразу знойдзеце асліцу, прывязаную, і асляня з ёй. Адвязаўшы, прывядзіце да мяне. І калі хто скажа вам нешта, адкажыце, што Господ іх патрабуе, і адразу пашле іх. А ўсё гэта сталася, каб споўнілася сказанае праз прарока, які кажа: «Скажыце дачцэ Сіёну: вось, валадар твой ідзе да цябе ціхі, які сядзіць на асліцы і асляняці, сыне пад'ярэмнай». Пайшоўшы, вучні зрабілі так, як загадаў ім Ісус. Прывялі асліцу і асляня і ўсклалі на іх адзенне сваё, і ён сеў на іх, а шматлікі натоўп пасцілаў па дарозе адзенне сваё, а іншыя рэзалі галіны з дрэваў і пасцілалі на дарозе. А натоўпы, што наперадзе, і за ім ішлі, крычалі, кажучы: «Гасанна сыну Давіда, дабраславёны той, хто ідзе ў імя Господа, Гасана на вышнях». І калі ён увайшоў у Єрусалім, узварухнуўся ўвесь горад, кажучы: «Хто гэта?» А натоўпы казалі: «Гэта Ісус, прарок з Назарэту Галілейскага». І увайшоў Ісус у святыню Божую і выгнаў усіх, што продалі і куплялі у святыні, і сталы мяняльнікаў, і лаўкі прадаўцоў галубоў перакуліў, і кажа ім: «Напісана: дом мой домам малітвы будзе названы, а вы зрабілі яго пячорай разбойнікаў». І падышлі да яго ў святыні сляпыя і кульгавыя, і ён аздаравіў іх, а першасвятары і кніжнікі, убачыўшы цуды, якія ён учыніў, і дзяцей, якія крычалі ў святыні і казалі: «Гасанна сыну Давіда», абурыліся і сказалі яму: «Ці чуеш, што яны кажуць?» А Ісус кажа ім: «Так, ці вы ніколі не чыталі: з вуснаў немаўлятаў і тых, што пры грудзях, ты учыніў хвалу». Мацфея, 21 раздзел, з 1 па 16 вершы. Цікавая гісторыя. Надыхае на разважанні. Здаецца, многія людзі ў гэтай падзеі бачылі кульмінацыю ўсёй чалавечай гісторыі. Хрыстос уязджае ў святы горад як цар, месія, пасланец добрай весткі. Асляня як сімвал таго, што Хрыстос несе мір, што адрозніваецца ад таго, як у горад заязджалі іншыя правадыры вярхом на кані, як ваяры і захопнікі. Падчас рымскай акупацыі народ чакае на прыход збавіцеля, сапраўднага цара, што зробіць іх зноў вялікімі, вольнымі і незалежнымі. Але мэта Господа збавіць не толькі народ Ізраіля, а і ўвесь свет. І ад акупацыі, што нашмат больш страшэнная, чым Рым, Грэцыя ці Бабілон. Акупацыя граху, што праклёнам лягла на ўсё чалавецтва. Але да кульмінацыі застаецца яшчэ тыдзень. Праз некалькі дзён гэты натоўп, што зараз радуецца і ўсхваляе Господа словамі: «Асанна сыну Давіда, дабраславёны той, хто ідзе ў імя Господа, Гасана на вышнях», будуць казаць зусім іншыя словы: «Не хочам яго бачыць, распні, смерць». Згодна з прароцтвамі, Месія павінен прыйсці ноччу на свята Пасхі альбо Песах. А да Пасхі застаўся тыдзень. Знайшов нас,
спасти, о Господь наш. Бог змагається за нас, перемоги Он нам час. Аллилуйя, аллилуйя. Господь мора разделил, шляху темры освятил. Аллилуйя, аллилуйя. Ты пришел в наш Египет могутною рукой, нас на свободу вывел, жизнь на земле своей. Мы николи не забудем отдавать хвалу Тебе, бо от смерти Ты позбавил и принял нас до себе. Бог змагається за нас, перемоги Он дав час. Аллилуйя, аллилуйя. Господь мора разделил, шляху темры освятил. Аллилуйя, аллилуйя. Тыдзень перед Вялікдзенем адзначаецца ў многіх канфесіях. Хтосьці правіць пост, наведвае царкву, альбо чытае Біблію і разважае над Словам Божым. Гэты тыдзень мае свае асаблівасці і адменнасці. І, канешне ж, нясе ў сабе глыбокі сімвалізм, што натхняе на розныя думкі. А як гэта было тады, амаль 2000 гадоў таму? Традыцыйна ў панядзелак успамінаецца гісторыя пра Язэпа, аднаго з сыноў Ізраіля, якога браты прадалі ў рабства з-за зайздрасці. У гэтым таксама бачна прароцтва пра Хрыста. Яму таксама належала быць здраджанаму самымі блізкімі, уласным народам. І як Язэп у свой час выратаваў сваіх братоў ад галоднай смерці, так належала і Ісусу пасля ўсіх пакут выратаваць уласны народ ад грахоўнай смерці. У гэты дзень Ісус вяртаўся ў Іерусалім пасля ночы па-за горадам. Здарылася наступная гісторыя. А раніцою, вяртаючыся ў горад, адчуў голад і ўбачыў пры дарозе адно дрэва фігавае, падышоў да яго і нічога не знайшоў на ім, акрамя адной лістоты, і кажа да яго: «Няхай больш не будзе з цябе плоду да веку». І адразу засохла дрэва фігавае. І убачыўшы гэта, вучні здзівіліся, кажучы: «Як гэта адразу ж засохла дрэва фігавае?» А Ісус, адказваючы, сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, калі вы будзеце мець веру і не будзеце сумнявацца, не толькі зробіце тое, што з дрэвам фігавым, але калі і гары гэтай скажаце: будь узятая і кінутая ў мора, станецца. І ўсё, што будзеце прасіць у малітве з верою, атрымаеце». Мацвея, 21 раздзел, 18-22 верш. Праз гэтую гісторыю Господ папярэджвае нас пра важнасць духоўнага ўраджаю ў нашым жыцці. Калі мы прыходзім да Господа з пустым сэрцам, без пакаяння, малітвы ды спраў, якім Ён нас вучыць, калі мы не прымаем Яго любоў і Яго ахвяру за наш грэх, духоўная смерць стане нашым выракам за пражытае жыццё. Толькі жывучы з Богам, маем надзею атрымаць новае жыццё. А для Ісуса засталося ўсяго некалькі дзён для Яго зямнога жыцця. Аўторак. У гэты дзень Христос працягваў вучыць людзей, як і заўсёды, выкрываў крывадушша кніжнікаў ды фарысеяў, распавядаў прыповесці, даваў жыццёвыя прыклады для нашай паўсядзённасці. Дык чувайце, бо не ведаеце ані дня, ані гадзіны, у якую прыйдзе Сын чалавечы. Бо як чалавек, выязджаючы, паклікав слугаў сваіх і даў ім маёмасць сваю. І аднаму даў 5 талентаў,
а іншаму 2, а іншаму 1. Кожнаму паводле сілы ягонай, і адразу выехаў. Той, які ўзяў 5 талентаў, пайшоў, працаваў з імі і прыдбаў другія 5 талентаў. Таксама й той, які ўзяў 2, прыдбаў і другія 2. А той, які ўзяў 1, адышоўшы, закапаў яго ў зямлю і схаваў срэбра пана свайго. Праз доўгі час прыходзіць пан слугаў тых і рахуецца з імі. І, падышоўшы той, які ўзяў 5 талентаў, прынёс другія 5 талентаў, кажучы: «Пане, 5 талентаў ты даў мне, вось другія 5 талентаў я прыдбаў на іх». А пан ягоны прамовіў да яго: «Добра, добры і верны слуга, у малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю. Увайдзі ў радасць пана твайго». Падышоўшы той, які ўзяў 2 таленты, сказаў: «Пане, 2 таленты ты даў мне. Вось другія 2 таленты я прыдбаў на іх». Прамовіў да яго пан ягоны: «Добра, добры і верны слуга, у малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю, увайдзі в радасць пана твайго». А той, які ўзяў 1 талент, падышоўшы, сказаў: «Пане, я ведаю цябе, што ты чалавек жорсткі, які жне, дзе не сеяў, і збірае, дзе не рассыпаў. І збаяўшыся, я пайшоў і схаваў талент твой у зямлю. Вось трымай тваё». Адказваючы, пан ягоны сказаў яму: «Злы слуга і лянівы, ты ведаў, што я жну, дзе не сеяў, і збіраю, дзе не рассыпаў. Дык мусіў ты аддаць срэбра маё купцам, і я, прыйшоўшы, атрымаў бы яго з прыбыткам. Дык вазьміце яго талент і дайце таму, які мае 10 талентаў. Бо всякаму, хто мае, будзе дадзена і памножыцца, а ў таго, хто не мае, і тое, што мае, будзе взята в яго. А нягонага слугу кіньце ў цемру вонкавую. Там будзе плач і скрыгат зубоў. А калі прыйдзе Сын чалавечы в славе сваёй, і все святыя анёлы з ім, тады ён сядзе на пасадзе славы сваёй, і будуць сабраны прад ім усе народы, і ён аддзеліць адных ад другіх, як пастух аддзяляе авечак ад казлоў». Мацфея, 25 раздзел. Стагоддзі людзі задумваліся аб сэнсе жыцця. Розныя канцэпцыі, думкі і погляды. Але все, так ці іначай, гублялі сэнс у віры падзей. І атрымліваўся толькі старажытны вывад пра бессэнсоўнасць і безнадзейнасць чалавечага быцця. Бо пыл ты, і ў пыл вернешся. Быццё 3:19. Словы, што запісаныя ў першай кнізе Бібліі, давно далі адказ і вырак. Але Господ прадбачыў для нас штосьці большае. Праз свайго Сына Ён прапанаваў нам лепшы шлях, шлях да вечнага жыцця, да бясконцага спакою, любові і разумення разам з Богам. І праз Ісуса Христа мы маем надзею. Ад горных вяршыняў да хваляў марскіх
будзем сведчання голас стварэнняў тваіх. Ад восеньскіх фарбаў да кветак вясны, всё живое пяе свае спевы хвалы, абвяшчае ты бясконцы, неабсяжны, зоркі ў небе стварыў, імёны ім даў, непараўнальны Бог. Непахісны, всемагутны, духам скарыўся, з вуснаў кальецца хвала, непараўнальны Бог. Хто загадвае хмарам і п'е завальніц, хто снягі рассыпае з нябесных паліц, сонца хто запаліў, што святло нам нясе, хто ад спёкі ўначы прахалоду дае, яго славім, ты бясконцы, неабсяжны, зоркі ў небе стварыў, імёны ім даў, непараўнальны Бог. Непахісны, всемагутны, духам скарыўся, з вуснаў кальецца хвала, непараўнальны Бог. Непахісны, всемагутны, духам скарыўся, з вуснаў кальецца хвала, непараўнальны Бог. Серада. Дзень пакуты і жалю. Менавіта ў гэты дзень Юда вырашыў здрадзіць свайго лепшага сябра і настаўніка. Тады пайшоў адзін з 12, называны Юда Іскарыёт, да першасвятароў. Ён сказаў: «Што хочаце мне даць, і я вам выдам яго». А яны паставілі яму 30 срэбнікаў, і з таго часу ён шукаў нагоды, каб выдаць яго. Мацвея, 26 раздзел, з 13 па 16 вершы. 30 срэбнікаў. Кошт раба. Менавіта такую цану былі гатовыя заплаціць за смерць Месіі. У гэтым таксама мы бачым спаўненне месіянскага прароцтва Старога Запавету з кнігі Ісаі. Неабсяжная любоў, дабро ды святло былі прададзеныя за нікчэмную плату. І лёс здрадніка быў вырашаны ў гэты момант. Лепш было б яму не нарадзіцца на свет. Але ў гэты дзень мы ўспамінаем яшчэ адну падзею. Запісаная яна ў Евангеліі паводле Мацвея, 26 раздзел з 6 верша. А Ісус быў у Бетаніі, у доме Сымона Пракажоннага. Падышла да яго жанчына, якая мела алябастравы збанок міра, шмат каштоўнага, і выліла на галаву ягоную, калі ён узлягаў. Убачыўшы гэта, вучні ягоны абурыліся, кажучы: «Навошта гэтае марнаванне? Бо можна было добра прадаць гэтае міра і раздаць убогім». А Ісус, зразумеўшы гэта, сказаў ім: «Што робіце прыкрасць жанчыне? Бо яна добры ўчынак зрабіла дзеля мяне, бо ў убогіх заўсёды маеце з сабою, а мяне не заўсёды маеце. Бо выліўшы міра гэтае на цела маё, яна ўчыніла гэта на пахаванне маё. Сапраўды кажу вам, дзе толькі будзе абвешчана Евангелие гэтае, ува ўсім свеце будзе сказана і пра тое, што яна зрабіла на ўспамін пра яе». І цяпер узнікае пытанне: кім я хочу быць для Хрыста? Зраднікам, што за мізерную плату, ілюзорныя радасці гэтага жыцця, самападманам, гатовы адмовіцца ад усяго добрага і вечнага? Ці чалавек, што адчувае свае грахі, просіць прабачэння і дапамогі ў Господа і аддае ўсё, што мае, каб паслужыць яму,
і атрымаць нагароду нашмат большую, нязменную і неўміручую. А што да Ісуса, ён ведаў свой лёс. Сярод людзей ёсць такі выраз «імкнуўся жыць». Здаецца, ён падыходзіць і да Хрыста. Ведаючы, што хутка адбудзецца фінал яго чалавечай гісторыі, ён спяшаўся больш часу правесці з сябрамі і блізкімі. Але і не забываў пра людзей, што яшчэ не ведалі яго, каб і да іх прыйшло святло з нябёсаў. Але самая страшная ноч была яшчэ наперадзе. Святый наш Господь славы, сносим Тебе хвалу своему цару. Годный Ты один достойный, сносим Тебе хвалу своему цару. Святый наш Господь славы, сносим Тебе хвалу своему цару. Годный Ты один достойный, сносим Тебе хвалу своему цару. Голосом мы узносим спев хвали. Нема таких, як Ти, нема таких, як Ти. І гучним голосом ми узносим спев хвали. Нема таких, як Ти, нема таких, як Ти. Святий, святий наш Господь слави, сносим Тебе хвалу своему цару. Годный Ты один достойный, сносим Тебе хвалу своему цару. Пред Тобой кленчу я, Господь мой. А калі настаў вечар, ён узлёг з 12. І калі яны елі, ён сказаў: «Сапраўды кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне». І, надта засмуціўшыся, яны пачалі гаварыць яму, кожны з іх: «Ці не я, Господзе?» Ён жа, адказваючы, сказаў:
Той, які мачае са мною руку ў місе, гэты выдасць мяне. Сапраўды, сын чалавечы ідзе, як напісана пра яго. Але гора таму чалавеку, праз якога сын чалавечы выдаецца. Лепш было б яму, каб не быў нарадзіўшыся чалавек гэты. Адказваючы, Юда, які выдаў яго, сказаў: «Ці не я, рабі?» Кажа яму: «Ты сказаў». Калі ж яны елі, Ісус узяў хлеб і, дабраславіўшы, паламаў і даў вучням. І сказаў: «Бярыце, ешце, гэта ёсць цела маё». І ўзяўшы келіх і падзякаваўшы, даў ім, кажучы: «Піце з яго ўсе, бо гэта ёсць кроў мая новага запавету, якая праліваецца за многіх дзеля адпушчэння грахоў. Кажу ж вам, што адгэтуль не буду піць ад гэтага плоду вінаграднага аж да таго дня, калі буду яго піць з вамі новае ў валадарстве айца майго». Мацвея, 26 раздзел. Апошнія часы зямнога жыцця Ісус абраў, каб правесці іх са сваімі самымі блізкімі сябрамі. І, нават ведаючы пра здраду, Господ не адмовіўся ад свайго вучня. Ён да апошняй хвіліны прапаноўваў таму змяніцца, пакінуць грэх і застацца. Але чалавек зрабіў свой выбар, пачаў супрацьстаяць Богу і страціў магчымасць быць назаўсёды вучнем Хрыста. Тады ідзе з імі Ісус у месца, званае Гецэманія, і кажа вучням: «Пасядзіце тут, пакуль я, адышоўшы, памалюся там». І ўзяўшы Пятра і абодвух сыноў Заўдыя, пачаў тужыць і сумаваць. Тады кажа ім: «Смутная душа мая аж да смерці, застаньцеся тут і чувайце са мною». І, адышоўшыся трохі, упаў на аблічча сваё, молячыся і кажучы: «Ойча мой, калі магчыма, няхай абміне мяне келіх гэты. Аднак не як я хачу, але як ты». І прыходзіць да вучняў і знаходзіць іх у сне, і кажа Пятру: «Гэтак не маглі вы і аднае гадзіны чуваць са мною. Чувайце і маліцеся, каб не ўвайсці ў спакусу. Сапраўды, духа хвочы, а цела кволае». І зноў, другі раз адышоўшы, маліўся, кажучы: «Ойча мой, калі не можа гэты келіх абмінуць мяне, каб мне не піць яго, няхай станецца воля твая». І прыйшоўшы, знаходзіць іх зноў у сне, бо вочы іхнія абцяжэлі. І пакінуўшы іх, адышоўшы, маліўся трэці раз, кажучы тое самае слова. Тады прыходзіць да вучняў сваіх і кажа ім: «Спіце яшчэ і адпачываеце? Вось наблізілася гадзіна, і сын чалавечы будзе выдадзены ў рукі грэшнікаў. Уставайце, хадзем, вось наблізіўся той, хто мяне выдае». Мацвея, 26 раздзел, з 26 па 46 вершы. У самыя цяжкія часы, ведаючы пра хуткую сустрэчу са смерцю, Ісус знаходзіць падтрымку ў малітве. Толькі ў зносінах з нябесным айцом можна атрымаць сілы на здзяйсненне таго подзвігу, дзеля якога Хрыстос і прыйшоў у гэты свет. Такім чынам мы атрымліваем прыклад, як нам дзейнічаць у складаных і нават бязвыхадных сітуацыях. І толькі ў Богу мы можам знайсці суцяшэнне. А для Хрыста самы страшэнны час толькі пачынаўся. І калі ён яшчэ гаварыў, вось прыйшоў Юда, адзін з 12, і з ім шматлікі натоўп з мячамі і каламі ад першасвятароў і старшыняў народу. А той, што выдаваў яго, даў ім знак, кажучы: «Каго я пацалую, гэта ён, бярыце яго». І адразу, падышоўшы да Ісуса, сказаў: «Радуйся, рабі», і пацалаваў яго. Мацвея, 26 раздзел. Здрада. Калі б нас спыталі, якая самая страшная падзея магла б адбыцца ў вашым жыцці, многія сказалі б менавіта гэтае слова: пачуццё адзіноты, смутку, страты. Што самае балючае, гэта атрымаць здраду ад таго, хто заўсёды быў побач, пераадольваў з табой тысячы і тысячы крокаў, рабіў з табой адну справу, адмовіўся ад сяго ў гэты момант. І са здзекам здраднік звярнуўся да свайго сябра тым жа словам, якім звяртаўся да яго на працягу 3 гадоў: настаўнік.
Ноч, каплі поту бицам кров, і на серці тяжкий боль, на душі камінь. Сад, ён як бицам тихо спить, не чувать от серця крик. О, почуй мой Бог, ты пронеси эту чашу мимо мяне, зрешты воля твоя, хай мяне не мине. Я их люблю, жорстке сердца, ты им оцали, я их выратую и прошу тебе, Отче, ты им даруй. Где усе мои сябры, у молитве я один, сердце тисне боль, крыж, тяжкий и страшенный крыж, падтрымай мяне, Отец, покинуты мяне. Ты пронеси эту чару мимо мяне, зрешты воля твоя, хай мяне не мине. Я их люблю, жорстке сердца, ты им оцали, я их выратую и прошу тебе, Отче, ты им даруй. Так, там покутовал мой Бог, полюбил мяне с тобой, ён на крыж зайшов. Ты свое сердце отчини, и ахвяру ты прими, узнеси хвалу. Ты пронеси эту чару мимо мяне, зрешты воля твоя, хай мяне не мине. Я их люблю, жорстке сердца, ты им оцали, я их выратую и прошу тебе, Отче, ты им даруй. Отче, ты им даруй. А Ісус став перед воєводами і спитався у його воєвода, кажучи: «Ти владар юдейський?» Ісус же каже йому: «Ти кажеш». А калі абвінавачвалі яго першасвятары і старшыні, ён нічога не адказаў. Тады кажа яму Пілат: «Не чуеш, колькі сведчыць супраць цябе?» І не адказваў яму ніводнага слова, так што воєвода надта здзівіўся. А на свята воєвода меў звычай вызваляць натоўпу аднаго вязня, якога яны хочуць. Мелі ж тады знакамітага вязня, называемага Бараба. Дык калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат: «Каго хочаце, каб я вызваліў вам, Барабу ці Ісуса, называнага Хрыстом?» Бо ведаў, што праз зайздрасць выдалі яго. Пілат, бачачы, што няма ніякай рады, але замяшанне стаецца яшчэ больш, узяўшы ваду, памыў рукі перад натоўпам, кажучы: «Бязвінны я ў крыві праведніка гэтага, вы глядзіце». І адказваючы, увесь народ сказаў: «Кроў ягоная на нас і на дзецях нашых». Тады ён вызваліў ім Барабу,
а Ісуса, убічаваўшы, выдаў, каб быў укрыжаваны. Нават няверуючыя людзі бачаць святло любові ў вачах Ісуса Хрыста. Але пад уплывам здзежніх абставін, цяжару ўлады, ціску з боку натоўпу, чалавек часта абірае прасцейшы варыянт. Так і Пілат не змог прыняць Хрыста сваім сэрцам, а паспрабаваў дагадзіць гэтаму свету. Тады жаўнеры, ваяводы, узяўшы Ісуса ў прыторыю, сабралі на яго ўсю кагорту і, зняўшы з яго ўсё, усклалі на яго плашч пунцовы і, сплёўшы вянок з церня, усклалі на галаву ягоную і далі трысціну ў правую руку ягоную і, кленчучы прад ім, здзекаваліся з яго, кажучы: «Радуйся, цар юдэйскі!» І тыя, што плявалі на яго, узялі трысціну і білі па галаве ягонай. І калі наздзекаваліся з яго, знялі з яго плашч і апранулі яго ў адзенне ягонае і павялі яго на ўкрыжаванне. А выходзячы, яны знайшлі чалавека кірынейца на імя Сымон. Яго прымусілі несці крыж ягоны і прыйшлі на месца, называнае Галгофа, што азначае месца чэрапа. Яны далі яму піць воцат, змяшаны з жоўцю. І, пакаштаваўшы, ён не захацеў піць. А тыя, што ўкрыжавалі яго, падзялілі адзенне ягонае, кідаючы жэрабя, каб споўнілася сказанае праз прарока. Падзялілі адзенне маё між сабою, і пра вопратку маё кідалі жэрабя. І, пасеўшы, пільнавалі яго там. І змясцілі над галавою яго надпіс пра віну ягоную. Гэта Ісус, валадар юдэйскі. Такія страшэнныя пакуты давялося пацярпець Ісусу. За грэх усяго чалавецтва пакаранне панёс той, у каго не было віны і праступкаў. Усё тое пакаранне, што паклікала на сябе чалавецтва, было панесена ім на крыж Галгофы. Праз такі страшэнны і крывавы шлях прыйшло наше вызваленне. Вось цана грэху майго і твайго. Ад 6 гадзіны цемра сталася па ўсёй зямлі да гадзіны 9. Каля ж 10 гадзіны загаласіў Ісус моцным голасам: «Элі, Элі, лама сабахтані», што значыць: Божа мой, чаму ты пакінуў мяне? А некаторыя з тых, што стаялі, пачуўшы, казалі: «Ён Іллю кліча». І адразу адзін з іх, пабегшы, узяўшы губку і напоўніўшы яе воцатам і, усклаўшы на трысціну, даў яму піць. А іншыя казалі: «Пакінь, паглядзім, ці прыйдзе Ілля збавіць яго». А Ісус зноў, усклікнуўшы моцным голасам, аддаў духа. І вось заслона ў бажніцы была раздзёртая надвое ад верху да нізу. І зямля затрэслася, і скалы раздзёрліся. І магілы адчыніліся, і шмат целаў памёршых святых паўстала. І, выйшаўшы з магілаў, пасля ўваскрасення ягонага, увайшлі ў святы горад і з'явіліся многім. Сотнік жа і тыя, што з ім пільнавалі Ісуса, убачыўшы землятрус і тое, што сталася, страхам напалохаліся, кажучы: «Праўда, ён быў Сын Божы». У гэты дзень памёр мой грэх, памёр і мой Господ. Праз гэта ён даказаў усяму сусвету бездапаможнасць д'ябла. Бязгрэшны Христос быў прыбіты на вачах усёй зямлі, на вяршыні планеты, у кропцы, дзе змыкаюцца ўсе шляхі, прыйшло выратаванне для ўсяго чалавецтва. Вораг радуецца, цемра па ўсёй зямлі, але менавіта зараз ён страціў сваю ўладу, яго царства будзе разбіта, і сённяшні заход сонца апошні перад узыходам, што знішчыць цемру. Узыдзем на Галгофу, браты, пасланы Месія вісіць на крыжы. Пра Божае царства ён нам гаварыў, і хворых цаліў, а цяпер страчаны. Падзем перад ім, зыдзем на Галгофу, браты, ён
каго життя води тякуть, падем перад тим, взойдем на Голгофу, брати, пробачим за тое, що робять яни, ён молиться, пойдем, калі і за нас молимся до Бога за грех і наш страх. Падем перад тим, взойдем на Голгофу, брати, возьмем свой позір до неба взнясе. Отче, чому ти покинув мене? О, братья, как вырятовать и тебе. Падем перад тим, взойдем на Голгофу, брати, покутника слови почуєм і ми. Збилося, я дух свой Тебе отдаю. За нас ён ахвярой дал душу свою. Падем перад тим, взойдем на Голгофу, брати, давайте побачим отруту граху. Покута Христос там за нас помирал, як дорого ён нам збавление здобыл. Падем перад тим. А калі настаў вечар, прыйшоў багаты чалавек з Арыматэі на імя Язэп, які таксама быў вучнем Ісуса. Ён, падышоўшы да Пілата, прасіў цела Ісуса. Тады Пілат загадаў аддаць цела. І, узяўшы цела, Язэп абкруціў яго чыстай палатнінаю і палажыў яго ў сваёй новай магіле, якую ён высек у скале, і, праваліўшы вялікі камень да ўваходу ў магілу, адышоў. А на наступны дзень, які пасля дня прыгатавання, сабраліся першасвятары і фарысеі Пілата, кажучы: «Пане, мы ўзгадалі, што падманшчык той, які быў яшчэ жывы, казаў: праз 3 дні уваскрэсну. Дык загадай вартаваць магілу да 3-го дня, каб не прыйшлі вучні ягоныя ўначы і не ўкралі яго, і не сказалі народу: ён уваскрос з мёртвых, і будзе апошні падман горшы за першы». Пілат жа прамовіў да іх: «Маеце варту, ідзіце, вартуйце, як ведаеце». Яны ж, пайшоўшы, вартавалі магілу з вартаю, запячатаўшы камень. Суд і пакуты, адсутнасць надзеі – вось з чым сутыкнуліся сябры Ісуса. Здавалася, усе абяцанні, вера і надзея абарваліся ў дадзены дзень, але вучні забыліся пра вялікія словы Хрыста, за якімі заўсёды ішлі неверагодныя дзеянні. Сыну Божаму належала зайсці ў пекла. Там адбылася перамога, што дае нам надзею і веру на нашае жыццё. Христос перамог найбольшага ворага чалавецтва, што знішчаў яго на працягу 1000 гадоў. Смерць, дзе твоё жала? Пекла, дзе твоя перамога?
а перамога нашая ад Господа, здабытая ім на крыжы дзеля нашага ўратавання. І гэта самы большы падарунак кожнаму з нас. Ведаеш ручай, што цячэ, са крыжа, дзе памёр Христос. Ведаеш таго, хто прынёс выкуп ад пакутаў і слёз. Хоць як чырвань грэх мой зямны, хоць віна цяжэй за гару, кроў Хрыста сцякае ўніз, ім'я атрымаў чысціню. Сам Айцец пакінуў яго, калі ён пакутаваў там, на крыжы сцярновым вянком. Недарэмна ён паміраў, хоць як чырвань грэх мой зямны, хоць віна цяжэй за гару, кроў Хрыста сцякае ўніз, ім'я атрымаў чысціню. Я прыйшоў на прызыў Хрыста, ён крыніца майго жыцця. Вымуся моя паўната, ім'я атрымаў чысціню. Хоць як чырвань грэх мой зямны, хоць віна цяжэй за гару, кроў Хрыста сцякае ўніз, ім'я атрымаў чысціню. Саслабелы змучаны дух, мой так доўга шчасця шукаў, як цудоўны добры пастух. Мой Господь прыйшоў і мір даў, хоць як чырвань грэх мой зямны, хоць віна цяжэй за гару, кроў Хрыста сцякае ўніз, ім'я атрымаў чысціню. Духам я люблю назіраць той ручай, што льецца з крыжа. Ёсць у ім свята мілата, ім'я атрымаў чысціню. Хоць як чырвань грэх мой зямны, хоць віна цяжэй за гару, кроў Хрыста сцякае ўніз, ім'я атрымаў чысціню. Кроў Хрыста сцякае ўніз, ім'я атрымаў чысціню. І калі мінула субота, Марыя Магдалена і Марыя Якубава і Салямея купілі духмянасцяў, каб пайсці памазаць яго. І вельмі рана, у першы дзень пасля суботы, прыходзяць да магілы, калі ўзыходзіла сонца. І гаварылі між сабою: «Хто нам адваліць камень ад уваходу ў магілу?» І глянуўшы, бачаць, што камень адваляны, а ён быў надта вялікі. І ўвайшоўшы ў магілу, убачылі юнака, апранутага ў белую шату, які сядзеў з правага боку, і напалохаліся. А ён кажа ім: «Не палохайцеся, вы шукаеце Ісуса з Назарэту, укрыжаванага. Ён уваскрос, няма яго тут. Вось месца, дзе палажылі яго. Але ідзіце, скажыце вучням ягоным і Пятру, ён ідзе перад вамі ў Галілею, там яго ўгледзіце, як ён сказаў вам». І яны, выйшаўшы, пабеглі ад магілы, і ахапіла іх трымценне і захапленне, і нікому нічога не казалі, бо баяліся.
Уваскросшы раніцаю ў першы дзень пасля суботы, Ісус з'явіўся спачатку Марыі Магдалене, з якой выгнаў 7 дэманаў. Яна, пайшоўшы, паведаміла тым, што з ім былі, якія плакалі і галасілі. Але тыя, пачуўшы, што ён жывы, і яна ўбачыла яго, не паверылі. Пасля гэтага ён з'явіўся ў іншым выглядзе дваім з іх у дарозе, які шлі ў вёску, і тыя, вярнуўшыся, паведамілі іншым, але і ім не паверылі. Нарэшце, ён з'явіўся 11, калі яны узлягалі пры стале і дакараў за недаверства іхняе і жорсткасць сэрца, што не паверылі тым, якія бачылі яго ўваскросшага. І сказаў ім: «Ідзіце на ўвесь свет і абвяшчайце Евангелие ўсяму стварэнню. Хто паверыць і ахрысціцца, будзе збаўлены, а хто не паверыць, будзе асуджаны. А тым, што павераць, будуць такія знакі. У імя маё выганяць будуць дэманаў, новымі мовамі гаварыць будуць, змеяў браць будуць, і калі што смяротнае вып'юць, не пашкодзіць ім, на нямоглых рукі ўскладуць, і яны будуць здаровыя». Господ жа пасля размовы з імі ўзнёсся ў неба і сеў праваруч Бога. А яны, пайшоўшы, абвяшчалі паўсюль Господа, які дапамагаў ім і сцвярджаў словы знакамі, якія іх суправаджалі. Амен. Сапраўды, больш даведацца пра зямное жыццё Ісуса Хрыста мы можам на старонках Евангелля. У Бібліі шмат цікавых гісторый і добрых парад для ўсіх выпадкаў жыцця. Але галоўнае – гэта пошук адносін з Господам. Христос памёр на крыжы дзеля таго, каб выратаваць нас ад цяжару граху, ад духоўнай смерці і пакут пекла. Патрэбна толькі прыняць яго ахвяру, усім сэрцам і запрасіць яго ў сваё жыццё. Бо Христос уваскрос, і Ён вечна з намі і будзе такім назаўсёды. Так і тых, хто прыняў яго, чакае вечнае жыццё. Вітаю ўсіх са святам Вялікдзеня. Вітаю вас гэтымі цудоўнымі словамі, што дараць нам надзею. Христос уваскрос! Святого Духа Христа спознали мы. Иисус наш спасца. Веру Бога и Он Отец наш, у Иисуса и Он Христос. Веруя в Святого Духа, наш Бог великий Бог. Веруя в воскрес наш Господь, Зиму воскреснем мы, бо веруя у имя Иисуса. Судья и наш заступник, покутвал на крыше, все нам пробачил. Темру ты спустился и воскресся ты, навечно ты царь. Веру в Бога и Он Отец наш, у Иисуса и Он Христос. Веруя в Святого Духа, наш Бог великий Бог. Веруя в воскрес наш Господь, Зиму воскреснем мы, бо веруя у имя Иисуса. Веруя в Тебе, веруя, что Ты Христос, веруя наш Господь воскрес. Веруя в святую супольность, что Иисус есть Божий Сын, вечное житье я веру,
свят.